Добрый день, поважаныя дзеці, паважаныя бацькі! Сёння мы з вами пазнаёмся з трылогіяй Якуба Коласа «На ростанях». Твор складаецца з 3 кніг. Сёння мы з вами пазнаёмся з першай кнігай «У палескай глушы». Часткі з 1 па 6 уключна. Якуб Колас «На ростанях у палескай глушы». Першая частка. Гэта ты, бабка? Ну, прысядзь, пагаворым трохі. Я пастаю, панічок. У вас так ціха, я думала, што вы ўжо спіцё. А вы ўсё з гэтай кніжкай, сказала, прысаджваючыся бабка. Прабачайце, панічок, я прыйшла запытацца, ці баліць яшчэ ў вас галава, ці перастала? «Перастала, бабка, перастала», – сказаў малады настаўнік, звярнуўшы ўвагу на сваю галаву і як бы прыслухаўшыся да яе. Забыўся нават, што яна і балела. «Ну, панічок мой родны, як сабе хочаце. Хочаце верце, хочаце не верце, а я вам, далі Бог, шаптала». «Ты мне шаптала?» – здзівіўся настаўнік. «Калі ж гэта ты ўмудрылася пашаптаць? Я нават і не прымеціў. Вот вы тут сядзелі, чыталі, а я з кухні праз дзверы шаптала. Не гневайцеся, далі Бог шаптала». Высокая, сухарлявая кабеціна чарнявага воласу. Яна была тут старошкаю, прыйшла ў незвычайны рух, вочы яе ажывіліся, а на твары адзначылася унутранае перакананне у сіле свае здольнасці. «Напэўна, гэта ты мне памагла, бабка», – сказаў настаўнік, усміхнуўшыся. «Ой, панечку, вы ўсе смяяцеся, не даяце веры, не верыце ніяк мне, старой». «О не, бабка, веру, веру. Аб тваім знахарстве ўсюды кажуць. У Хатовічах, у Малкавічах, у Ганцавічах, усюды». Панічок, з-пад самага Пінска прыходзіць і прыязджаюць да старое Мар'і, з гордасцю прамовіла бабка. «І як гэта ты, бабка, шаптаць навучылася?» «Навучылася, панечку, навучылася. А хто цябе навучыў?» «Ой, панічок, вы ўсё хочаце ведаць». «А што ж, бабка, навучыўся б, і да мяне хадзілі б людзі, і я памагаў бы ім». «Няможна гэта, панечку». «Чаму няможна? Хіба грэх?» «Няможна». «Мусіць, бабка, ты з нячыстай сілай знаешся». «Бог з вамі, панічок. Што вы сказалі проціў ночы? Няхай Бог крые. І не ўспамінайце вы яе ва імя Отца і Сына і Святога Духа». Старая паляшучка, знахарка Мар'я, набожна перахрысцілася, падняўшы вочы на абраз. «А што ж яна мне зробіць, гэтая нячыстая сіла? Я не баюся яе, бо яе, бабка, наогул няма». Панічыку, вы яшчэ маладзенькі, мала на свеце жылі. «Ну, а вось ты, бабка, дзякаваць Богу, трошкі пажыла такі. А скажы ж мне, ці бачыла ты хоць раз нячыстую сілу?» «Не кожнага, панічок, яна налучае», – ухілілася старая ад простага адказу. «А я табе, бабка, скажу, каго яна налучае. Наколькі я ведаю, яна найбольш прывязваецца да п'яных цёмных людзей, і то ўночы». Старошка з гэтым не згадзілася і паківала галавой. А настаўнік, яшчэ зусім малады хлопец, які нядаўна прыехаў у першую сваю школу у глухой палескай вёсцы, ледзь-ледзь усміхнуўся сам сабе, пэўны ў тым, што старая няйменна раскажа пра здарэнне з нячыстай сілай. Яму вельмі падабаліся такія гутаркі з гэтымі простымі людзьмі, якія яшчэ так мала адышліся ад часоў першапачатковай людской культуры. «Я вам, панічок,
Не буду много казаць, бо вы ўсё роўна не верыце. Хоць, можа, і верыце часам, але кажаце, што не верыце. Ды калі не верыце мне, то паслухайце, няхай вам раскажа мой Міхалка. Вы ж ведаеце майго Міхалку? А калі яму не паверыце, спытайце людзей. Міхалка тады дзецюком яшчэ быў, ішоў ён з сельца, і ноч была не цёмная. Чулі, можа, сельцо, недалёка ад нашай вёскі, вярста, не болей. Гэта высілкі з нашай ж вёскі, двароў 10. Ён і жонку ўзяў адтуль. Дык вось, панічыку, быў ён там, на вячоркі туды хадзіў, покі не жаніўся. На паўдарозе між сяльцом і вёскай старая карчма стаіць, якраз напроціў могілак. Там невялічкае балотца ёсць, і рэчачка адтуль зачынаецца, малюсенечкая, і злучаецца з другой рэчкай, што ў нас Целяшовым дубам завецца. І вось, як толькі мінуў ён карчму, дык на яго штось і накінулася. І не звер, і не чалавек. Так проста і налятае на яго. Хоча злавіць яго, не зловіць. Нешта голае і слізкае, ні шэрсці, ні адзежы. Міхалка адкіне яго рукою, а яно зноў. І вось, не паверыце, панічыку, парвала на ім новую світку да самага каўняра. Змогся, бедны хлопец, і ў непрытомнасці ў хату ўвайшоў. Скажаце, п'яны быў? Дык зродыш не п'е Міхалка, у рот гарэлкі не бярэ. І праляжаў ён пасля гэтага ў гарачцы 3 месяцы, на сілу на ногі падняўся. Лабановіч, так звалі маладога настаўніка, слухаў апавяданне з вялікай цікавасцю. Спярша яму было крыху смешна, але па меры таго, як сама апавядальніца ўсё больш і больш захоплівалася таемнасцю здарэння, Лабановіча зацікавіла іншае, а іменно непасрэдная і цвёрдая вера людзей у існаванне ўсяго гэтага цёмнага спляцення нядобрай сілы. Мільёны і болей гадоў жыве гэта вера. Пачаткі яе загублены ў цёмным віры прошласці, і да гэтага часу людскі розум не патрапіў вызваліцца з аблады гэтага чмучэння. Цікава, трэба будзе калі падумаць над гэтым, зазначыў сам сабе настаўнік. Але, як відаць, была ў яго яшчэ іншая думка. І ён, нечакана для сябе самога, спытаўся: «Бабка, а твой Міхалка мог бы і памерці праз гэта?» «Гэ, панічыку мілы, чуць-чуць не памёр, на сілу адхаялі». І падумаць толькі, праз якое глупства можа памерці чалавек? Прамовіў малады настаўнік хутчэй да сябе самога і задумаўся. Галава яго крыху схілілася на бок, цёмныя вочы, у якіх часта адбівалася нейкая затоеная думка, пазіралі не міргаючы у кут пакоіка, але нічога не бачылі. Яны як бы пазіралі на тую думку, якая цяпер заварушылася ў яго галаве. Старая бабка звярнула на гэта ўвагу і з нейкім страхам і цікавасцю пазірала на свайго паніча. «А што вы, панічыку, так задумаліся?» Лабановіч ускінуў на яе вочы і засмяяўся. «А ведаеш, бабка, хочаш, я скажу табе, што ты цяпер думаеш?» Бабка здзівілася яшчэ болей, а настаўнік, не чакаючы яе адказу, прамовіў: «Ты, бабка, пазірала на мяне і думала, калі гэты паніч яшчэ не з'ехаў з глузду, то з'едзе». Старушка пазірала яму ў вочы, моцна здзіўленая, а Лабановіч, прыдаўшы важны выраз твару, сказаў: «Ты, бабка, не думай таго, не адна ты знахарка. Я, можа, яшчэ выдатнейшы знахар за цябе». «А што ж, панічыку, усё можа быць», як бы з нейкай пакрыўджанасцю адказала бабка. «Ты плюнь, бабка, на гэта, бо ўсё гэта глупства, а лепш вось што. Скажы ты мне, бабка, чаго мы на свеце жывём?» Бабка не ведала, які тон ёй узяць, каб не памыліцца, і сказала: «Гэ, панічок,
Што вы так усе пытаецеся? Гляджу і на вас і дзіўлюся. Сядзіць сабе, як той манашак, і ўсё гэтыя кніжкі пазірае. Паглядзелі б трохі, і годзе. А то, калі не прыйдзеш, вы ўсё ў кнігі гледзіце. Хіба можна так пільна і доўга пазіраць у іх? І, памаўчаўшы, дадала: сушаць яны, і болей нічога. Дык ты, бабка, не ведаеш, чаго мы на свеце жывём? Не, панічок, не ведаю. Каб вы запыталіся ў дрэва, чаму яно расце, дык хіба ж бы яно вам адказала? Так і я не магу адказаць вам. Жывём, покі жывецца, бо жывы ў зямлю не палезеш, а прыйдзе смерць, тады пахаваюць. Так, бабка, ты кажаш праўду. Не ведаем мы, чаго на свеце жывём. А навошта панішаку і ведаць? Жыве чалавек і жыве, пакуль Бог яму прызначае, а прыйдзе час яму памерці, памрэ. А дрэнна, бабка, што трэба ўміраць. Што вы, панічаку, усё пра смерць гаворыце. Дзіўны вы, панічок, далі Бог. Вось той паніч, што быў перад вамі, бывала, пойдзе куды, ці да пана Падлоўчага, або да Курульчука на будку. Там паненка была. Ой, прыгожая паненка. Яе цяпер дома няма, а вось прыедзе, так пабачыце самі. А хіба ж тут паненкі ёсць? Зацікавіўся Лабановіч. О, панічаку, чаму ж няма? Бабка пачала пералічаць і расхвальваць паненак. Перш-наперш у валаснога пісара іх цэлых 4. Праўда, волас адгэтуль за 15 вёрст, але ёсць паненкі і бліжэй, за 7 вёрст дачка каморніка. Усе панішы ў гэтай акрозе закаханыя ў яе. Ёсць яшчэ паненка на хутары за 3 вярсты. Навошта вам лепей, панічок? У пана Падлоўчага дочкі ёсць. Адна яшчэ зусім маладзенькая, а другая старэйшая. Яна пыталася ўжо: ну, як твой бабка паніш? А ты што ёй сказала? Ой, кажу, паніш, харошы паніш. А хіба ж я харошы? А чаму ж не харошы? Ну, а хто з паненак самае лепшае? Усе харошыя, як для мяне, дык усе харошыя. Ці не думаеш, бабка, ты жаніць мяне? Самі, панічок, жэніцеся. А да пана Падлоўчага вам трэба зайсці. Бывала, той паніш, як вечар, дык там, а вы ўсё сядзіце над гэтымі кнігамі, а яны сушаць чалавека. А ты, бабка, пашапчы, каб я ад іх адвярнуўся. Старая колькі хвілін пазірала на настаўніка, а потым засмяялася доўгім-доўгім смехам. От, паніш, вы ўсё шуткуеце. Бабка устала, позяхнула і зірнула ў акно, а там ляжала цёмная лістападаўская ноч. Толькі ў пана Падлоўчага яшчэ вокны свецяцца, зазначыла бабка. Пасядзі яшчэ трохі. Не, панічок, позна. І бабка паволі павярнулася ў сваю кухню на печ. Другая частка. Старушка ўжо злёгку пахраптывала ў кухні на печы, а Лабановіч усё яшчэ не лажыўся. На стале гарэла лямпа пад светлым абажурам і ляжала разгорнутая кніга, якую чытаў настаўнік. На гэты раз чытанне штось не ладзілася, і Лабановіч часта адрываўся ад кнігі, пахаджаў па пакоі і думаў. Новае месца, новыя людзі і тая работа ў школе, якую трэба было распачынаць на гэтых днях і да якой ён так доўга гатаваўся. Усё гэта займала яго думкі, і яму было лёгка і добра, бо так многа новага і цікавага спадзяваўся ён спаткаць на першай сваёй дарозе незалежнай грамадскай працы. Яму по душы быў і гэты глухі куток палесся, аб якім яшчэ дома так многа цікавага наслухаўся ад аднаго старога аб'ездчыка. І гэты народ з яго асаблівай моваю і звычаямі, так непадобнымі да мовы і звычаю тых беларусаў, з гушчы якіх выйшаў Лабановіч.
в гэты некрануты край старажытнасці, якая на кожным кроку кідалася яму ў вочы і затрымлівала на сабе ўвагу. І гэты выгляд самой мясцовасці, агульнага тону якой не мог яшчэ ўлавіць Лабановіч, але ў якой таксама было многа цікавага і, на яго погляд, павабнага. Што ні кажы, а жыццё ўжо само па сабе ёсць радасць, вялікае шчасце, бясцэнны дар. Ёсць важныя дзве часіны, з якіх складаецца жыццё і яго глыбокі сэнс і хараство – чалавек і прырода. Бо ніколі не страціць для нас цікавасці чалавек, бо праяўленне яго розуму бязмежна, бо дарогі яго не вызначаны, бо формы яго жыцця і яго адносін да другіх людзей бясконца разнастайныя, канчаткова не выяўлены і ніколі не могуць стаць канчатковымі. А прырода! Колькі вялікага здавальнення дае нам яна! Бо прырода – найцікавейшая кніга, якая разгорнута пред вачамі кожнага з нас. Чытаць гэту кнігу, умець адгадаць яе мнагалучныя напісы, хіба ж гэта не ёсць шчасце? Адно толькі шкада, што наша жыццё несуразмерна малое для таго, каб начытацца гэтай кнігай. З такімі думкамі Лабановіч прыпыніўся каля акна. З двара пазірала цёмная, чорная ноч. Неба, абложанае нізкімі хмарамі, здавалася, усё цяжэй навісала над аголенай зямлёй. Непраглядны змрок і сыты туман спляліся густа-густа і як бы глынулі гэтую закінутую між балоты лесу невялічкую вёску. «Якая цемра!» – жахнуўся малады настаўнік. Яму было прыемна пачуваць, што ён цяпер у гэтым цёплым і прытульным пакоіку, дзе прыветна і так многазначна гарыць лямпа пад белым абажурам, дзе ўсё так ціха і спакойна і нішто не перабівае думак. І тут жа паспагадаў ён і тым падарожным, якім так ці іначай прыходзіцца ехаць або ісці ў гэты глухі час ночы па цёмных і гразкіх дарогах, праз брады і грэблі сярод лясоў і балот. Лабановіч зноў падышоў да стала і ўзяўся за кнігу. Але думкі яго так разышліся, што ён мусіў загарнуць кнігу, ды зноў стаў хадзіць па пакоіку і думаць. Заўтра трэба будзе заказаць старасту фурманку і паехаць да воласці забраць школьныя прыналежнасці. Трэба пазнаёміцца там з настаўнікам і параіцца з ім наконт розных пытанняў, звязаных са школай. Трэба таксама зайсці да бацюшкі і запрасіць яго прыехаць сюды адслужыць малебен перад адчыненнем заняткаў у школцы. Так, гэта трэба зрабіць, бо ўжо даўно час брацца за навучанне дзяцей. Праўда, яго назначылі сюды позна, але адкладаць няма сэнсу, бо не здолее выпаўніць праграму. Гадзіннік на сцяне рабіў сваю работу. Аднатонны размер нагойдаўся маятнік у шкляной каморцы, як бы вельмі здаволены сваёй працай, што і пацвярджаў кароткім «так-так, так-так». Перад тым, як адбіць гадзіны, гадзіннік колькі хвілін трашчаў, рыпеў, як калодзежны журавель на марозе, і пасля такой прадмовы званіў прыемным металічным звонам. «А ўжо і позна», – зазначыў сабе Лабановіч. Гадзіннік прабіў поўнач. Настаўнік перанёс лямпу ў другі, яшчэ меншы пакоік, дзе стаяў яго простенькі дзервяны ложак, лёг у пасцелю і чытаў «Зорныя светы і іх насельнікі». Шырокі малюнак недасяжных светаў раскрываўся перад вачамі маладога настаўніка ва ўсёй сваёй таемнасці і бязмежнасці. І чым больш мысль захоплівалася гэтым чароўным малюнкам і гэтымі незлічонымі светамі, раскіданымі сярод бяздонных багнаў, такіх страшных, такіх павабных, зямля і чалавек, пагардлівы гаспадар яе, рабіліся ўсё меней і меней значнымі, нікчэмнымі. Гэта бязмежнасць зацірала зямлю, і яна гублялася ў ёй, як малюсенечкая пылінка. А якім малазначным, непрыкметным з'яўляўся чалавек,
яго клопат, яго штодзённыя драўніцы жыцця. Новыя думкі і настроі ахінулі маладога настаўніка. Але гэтыя думкі ў момант разляцеліся, як вераб'і. Калі ў іх вясёлы гурток паляціць каменьчык, кінуты рукою якога-небудзь падшывальца жэўжыка. Страшны непрыемны вобраз смерці бліснуў сярод гэтых думак маладога настаўніка і разагнаў іх. На адзін момант жыццё ў ім як бы спынілася. Па яго целе прабегла дрыготка, бо гэты вобраз смерці вынік зусім неспадзявана. «Я памру», – падумаў малады настаўнік. «Будзе такі час, калі я стану нежывым, трупам». На кароткі міг ён як бы адлучыўся ад сябе самога і зірнуў на сябе збоку, як старонні, другі чалавек, і жыва уявіў сабе той момант, калі ён будзе нерухомым трупам. «Фу, як гэта прыкра і непрыемна», – падумаў Лабановіч. «А горы за ўсё гэта тое, што перад смерцю мы бездапаможныя і слабыя і не маем спосабу адхіліць яе ад сябе або хоць аддаліць час яе прыходу. Ад яе не адмолішся, ад яе не адкупішся нічым. Я памру, маладым, пажылым ці старым, але факт той, што памру, бо я, як і ўсё, што мае ў сабе пачаткі жыцця, падлягае смерці, бо ўсё на свеце, толькі што зарадзіўшыся для жыцця, ужо мае ў сабе адзнакі і пячаць смерці. І людзі звыкліся з гэтым, і нікому нават у галаву не прыходзіць выказаць свой пратэст проціў смерці і весці з ёю змаганне, як бы ўжо даўно-даўно умовіліся прызнаць над сабою яе ўладу, лічыць гэту ўладу справядлівую і законнаю. А яна, гэта смерць, кожны дзень ходзіць вакол, кожную хвіліну нішчыць і маладзенькія, і старыя формы жыцця. І мы не зварачваем на гэта ўвагі, і толькі тады яна робіць моцнае ўражанне, калі ўмірае хто блізкі, або калі наваліцца мор, і людзі пачынаюць уміраць агулам. Тады чалавека ахоплівае жах, і ён губляе галаву. І вось што цікава. Калі парушаюцца драбязговыя правы, то чалавек гатоў грызціся за гэта і кусацца зубамі. Там жа, дзе разбіваецца сама аснова, прынцып, ён пакорна згінае сваю галаву і моўчкі падстаўляе яе пад абух. Цьфу, якая гэта агіднасць, думаў далей малады настаўнік. Жывеш, складаеш планы, чагось шукаеш, чагось дабіваешся, спадзяешся, а прыйдзе час, і ты будзеш труп, гніль, спажытак чарвей. Гэтыя думкі парушылі спакой Лабановіча і пакінулі спачуванне нейкага нездавальнення і непрыемнасці. Ён звярцеў папяросу, стараючыся не думаць зусім аб смерці, закурыў, каб перабіць прыкрыя думкі. Гэта яму крыху і ўдалося, бо Лабановіч быў хлопец крэпкі, моцна зросся зямлёю і жыццём, любіў гэта жыццё, на парозе якога ён стаяў, і росквіт якога для яго толькі што зачынаўся. «Чаму я пачаў думаць пра смерць? Скуль узялася гэта думка?» – запытаў сябе Лабановіч і пачаў дашуквацца сувязі, якая павінна быць між думкаю аб смерці і тымі думкамі, што так ці іначай былі прычынаю яе ўзнікнення. Прыпомніўшы ўвесь ход сваіх разваг, настаўнік ніяк не мог знайсці гэтай сувязі, і гэта акалічнасць яго крыху здзівіла і зацікавіла. Я чагось не ўзяў пад увагу, нейкі вобраз ці думка проста зніклі з памяці, і ад таго факт гэты мне здаецца крыху незразумелым і дзіўным, хоць, наогул сказаўшы, на свеце нічога дзіўнага няма. А гадзіннік на сцяне несупынна вёў сваю справу. Размерна ківаўся хадун-маятнік, і кожны свой крок адзначаў кароткім «так-так». Усё так жа рыпеў перад тым, як прабіць, і ў свой час меладычна званіў. Лабановіч патушыў лямпу. Цемра і ціш напоўнілі маленькі пакойчык. З двара ў акно пазірала чорная ноч і звешанае густымі хмарамі валокнамі цёмнае неба. Было ціха і глуха.
Праз некалькі хвілін каля дзвярэй у кухні скрабнула мышка. Як відаць, яна знайшла дзесь скарыначку хлеба і барабаніла ёй аб падлогу. Лабановіч стараўся заснуць, але яму штось не спалася. Як толькі заплюшчыў вочы, перад ім, як жывы, усплыў малюнак дарогі, якую ён ехаў да станцыі. Несканчоныя балоты і цэлыя статкі стажкоў на іх, грэблі, брады, старыя хвоі, што горда ўзвышалі свае макушы над лесам. І наогул увесь гэты краявід, поўны свайго асаблівага хараства і невыразнай цікавасці. Калі хворы чалавек пачынае думаць аб вялікай дарозе, то гэта ёсць прымета таго, што гэты чалавек не ачуняе. Прыпомнілася невядома калі і дзе і кім выказаная думка. «Усё гэта глупства», – падумаў настаўнік і павярнуўся на другі бок. Трэцяя частка. У нядзельку раненька, ледзь толькі зайграла чырвань на ўсходзе, Лабановіч сядзеў ужо на сеню ў драбінах і выязджаў з вёскі. Невялічкая вёска ў адну вуліцу выглядала непрыкметна і непрытульна. На ўсім ляжала пячаць нядбаласці і нейкай недаробленасці. Як бы тутэйшыя гаспадары будаваліся на скорую руку і ўсё рабілі да часу, яшчэ не ўправіліся даць той лад і парадак, якім, наогул, адзначаецца беларуская вёска. Вуліца была роўная і шырокая. Амаль што не каля кожнай хаты ляжалі кучы бярвенняў і гнілі, але нікому не прыходзіла ў галаву палажыць кладачку хоць супраць свае хаты, каб льга было прайсці праз балота, у якім тапілася гэта вуліца. А гразь была густая, чорная, як дзёгаць, размешаная паляшуцкімі лапцямі, быдлячымі і конскімі нагамі. Але палешакі звыкліся і зжыліся з гэтай граззю і не зварачалі на яе ўвагі. Хаты былі пераважна новыя, пабудаваныя з тоўстага і гладкага лесу. У размяшчэнні гаспадарскіх будынін на двары таксама не было пэўнага парадку і сістэмы, а ўсё было навалена, як папала. Адным словам, жыхарства гэтай вёскі выяўляла сабою праўдзівых дзяцей лесу, якія як бы зусім яшчэ нядаўна асталяваліся тут і толькі што пераходзілі ад аднае формы жыцця да другой. Усе яны былі заўзятыя паляўнічыя, захопліваліся адным толькі выглядам стрэльбы і былі выдатнымі стральцамі. Сялян іншых вёсак, якія жылі больш пры палях, яны называлі палянамі і гэтым самым як бы адрознівалі іх ад сябе, жыхароў лесу. А лесу і балот тут быў непачаты край. Сама вёска стаяла на невялічкай палянцы сярод лесу і хмызнякоў, і Лабановіч усе гэтыя дні чуў сябе як бы чымся звязаным, як бы на ім была надзета цесная адзежына, бо густыя сцены пушчы адусюль націскалі на гэтую вёску, насядалі з пагрозай, нібы яна намервалася на парушэнне яго законных правоў. Край палянкі прарэзваўся чыгункай. Дарога ішла каля самай вёскі, захопліваючы нават адзін канец вуліцы. Зараз жа за пераездам пачынаўся лес. Нізкае сонца ледзь прабілася скрозь макушы лесу. Неба праяснялася. Падыхаў усходні вецер, лёгкі марозік зацягаў лужынкі тонкай пялёнкай лёду. Вісеўшы усе гэтыя дні туман развеяўся. Усюды пасвятлела і павесялела. Нават гэты пануры лес крыху праясніўся і меў больш прыветны выгляд. «Го, падмарожваць пачало!» – весела прамовіў паляшук Сцяпан Рылка і саскочыў з драбінак, выламаў лазіну і хвасянуў ёй свайго худога, але даволі шпаркага коніка. «Эх, і лесу ж у вас многа!» – сказаў настаўнік, каб разгаварыцца з паляшуком і пазнаёміцца з ім бліжэй. «О, лесу у нас многа!» – пацвердзіў паляшук і павярнуў твар да настаўніка. Гэта вось цяпер, як правялі тут чыгунку, яго пачало зводзіць.
А даўней лес зусім не такі быў, і звер'я было многа. Каля нашай вёскі мядзведзі вадзіліся. Яшчэ бацька нашага старасты, ведаеш, можа, стары Грыгор, даўнейшага закалу чалавек, жывога мядзведзянёнка з лесу прынёс, ад мядзведзіцы адабраў. Як жа гэта ён? А Бог яго ведае, смелы, ды здаровы, як дуб. Дарма, што яму цяпер 70 год. А як забушуе часам у хаце Раман, яго сын, стараста наш, то стары, бывае, не вытрымае, возьме яго на рукі, як хлапчанё, і зараз жа уціхамірыць, хоць Раман і не ўломак. Вось як, і завезлі таго медзведзянёнка графу Патоцкаму. Дазвол далі Грыгору паляваць у графскіх лясах, яшчэ і пораху і шроту выдалі. А цяпер мядзведзяў тут няма? Не, няма, перавяліся. Туды далей пад татарку сышлі, дзе месца глушэй і лесу болей, і дзе меней заглядвае вока людское. Забараняць пачалі па лесе са стрэльбаю хадзіць. Леснікоў паставілі, законы строгія пайшлі. Але і лес нішчыцца, і звер зводзіцца. А я чуў, што тут яшчэ многа звярыны. Ёсць, праўда, але хіба столькі, як даўней? Бабры тут калісь вадзіліся, яшчэ і цяпер дзе-нідзе можна бачыць сляды іх будынін. На ўсё пайшоў звод, з нейкай маркотай заключыў Паляшук і змоўк, аб чымсьці задумаўшыся. Так, дзядзька Сцяпан, жыццё не стаіць на месцы, і ўсё на свеце змяняецца. Вось у вас чыгунку правялі. Заработкаў прыбавілася, гандаль шпарчэй пайшоў, новыя людзі з'явіліся. Яшчэ 3 гады таму назад у вас і школкі не было. Цяпер пабудавалі школу, вашы дзеці вучыцца будуць, граматнымі стануць, будуць кнігі, часопісы чытаць. Навучацца, як лепей каля зямлі хадзіць, каб карысці з яе болей было, бо ўсё ж паляпшэнне ў жыцці ад навукі ідзе. Пэўна, і вы, дзядзька Сцяпан, маеце дзетак, якіх трэба ў школцы вучыць. Ёсць Іван і Пятрук, самыя шкаляры, уздыхнуў Паляшук. У яго адказе настаўнік пачуў нотку нездавальнення, што яго хлопцам прыходзіцца ў школу ісці. Настаўнік з цікавасцю назіраў за Паляшуком. Яму падабалася паляшуцкая вопратка дзядзькі. Чорная высвіўшая суконная світка, пашытая да стану, шырокія ў чырвоныя палоскі, даматканы пояс і шапка-кучомка свайго вырабу. Доўгія, як у папа, цёмна-русыя валасы, светла-шэрыя вочы, сярэдні рост, шырокія плечы, павольнасць руху і нейкая сур'ёзнасць выразы твару, як не трэба лепей стасаваліся з агульным малюнкам палескай прыроды. Дарога ўвесь час ішла лесам. Лес зрэдку разрываўся невялічкімі палянкамі. На некаторых рунела жыта, а па краях там-сям пападаліся старадрэвіны хвоі, што пышна разрасліся на прасторы, абы развіслыя таўшчыразныя дубы, як заможныя старасветскія гаспадары. На гэтых дубах паляшукі-бортнікі рабілі цэлыя пчольнікі, зацягваючы туды па 10 вулляў. Палянкі зноў змяняліся лесам, то стройным баравым, то нізкім балотным. Высокія тонкія бярозы мяшаліся з шэрымі стваламі хвоі і прыдавалі характар маркоты і засмучэння усяму малюнку. Лес зноў расступаўся, даючы месца бясконца вялікім балотам. Балоты цягнуліся далёка-далёка між лесу і замыкаліся лесам, ледзь чарнеючы роўнай палоскай на далёкім небасхіле. Цэлае мора высокай паражылай травы засталося зімаваць тут, бо сюды не зойдзе ні гавяда, ні чалавек з касой. Незлічоныя купіны, нізкарослыя хвойкі на іх, пачарнелыя кашаргі даўно адмершых дзеравяк раслі і гнілі тут спрадвеку. Сярод гэтых купін бліскучымі стожкамі павіваліся часамі палоскі вады,
чыстыя, гладкія, як шліфаванае шкло. Невядома, з якіх часоў стаялі над імі засохшыя адломкі старых пархнелых алешын, як свечкі, і маркотна глядзелі ў неба. Ад балот патыхала нейкім невыразным смуткам, ціхім жалем веяла ад аднатонных малюнкаў палескіх куткоў, дзе ўсё ж такі жыццё стварала своеасаблівыя формы і, нягледзячы на ўбоства, мела сваю павабнасць і хараство, свой твар, поўны тужлівага задумення. Але гэтыя малюнкі тамілі вочы, засмучалі сэрца, і чалавек мімаволі стараўся знайсці нешта такое, на чым можна было падпачыць і заспакоіцца. Пазіраючы на гэтыя балота пустэлі, Лабановіч часамі пачуваў у сэрцы нейкую адарванасць ад жыцця і свету, як бы гэты свет сышоўся тут клінам, і туга па тым, з чым ён разлучыўся, пачынала забіраць яго душу. Што пачувае, аб чым думае гэты дзядзька Сцяпан? Як адбіваецца на ім вобразы з глухога палесся і які след пакідаюць яны ў ім, думаў настаўнік, і яму хацелася хоць на момант стаць тым самым Палешуком, што сядзеў поруч з ім, каб зірнуць яго вачамі і зразумець увесь унутраны свет яго надзея і яго жаданне. Балоты скончыліся, дарога пашыбавала на пагорку, калёсы мякка пакаціліся па жоўценькім пасочку, і лес прыняў звычайны свой выгляд. Вярсты праз дзве лес з аднаго боку дарогі зноў разарваўся вясёлаю палянкаю, агінаючы яе прыгожымі завароткамі. На гэтай палянцы за паўвярсты ад дарогі раскінулася чыясь пасада, як сярэдняй рукі фальварак, з усімі прыбудоўкамі, садам і прасторным дваром. «Чыя гэта пасада? Хто тут жыве?» – запытаў настаўнік. «Гэта? А тут пан каморнік жыве. За вітанкамі пасада называецца. Адгэтуль якраз палавіна дарогі да воласці», – адказаў Рылка. «А, гэта і ёсць той каморнік, у чыю дачку ўсе тутэйшыя кавалеры закахаліся. Дык вось дзе жыве яна, гэта красуня». Лабановіч прыпомніў размову са сваёй старожкай і, зацікаўлены, глянуў яшчэ раз на пасаду. Паслушнае і услужлівае ўяўленне ўжо рысавала яму вобраз дзяўчыны, гэту чыстую прыгожую краску, узгадаваную ў глухіх палескіх барах. Лабановіч ніколі, нават у думках, не дазваляў сабе зняважыць дзяўчыну. Адно слова дзяўчына выклікала ў душы яго чысты і прыгожы вобраз, на які можна пазіраць і любавацца столькі здалёк. І цяпер ён прыпомніў 23 здарэнні ў сваім жыцці, калі гэтыя вобразы глыбока западалі ў яго сэрца, але ён і намёкамі не сказаў нікому пра гэта. А раз у дачку каморніка ўсе закаханы, то яна, без спрэчкі, ёсць верх хараства. Яшчэ не бачачы яе, настаўнік пачуваў, што яна ўжо мае над ім нейкую ўладу. Яму хацелася хоць паглядзець на яе, і праз усю астатнюю дарогу ён думаў аб дачцы каморніка. Ён ужо сустракаўся з ёю, зацікавіў яе, і бадай, што не ўсіх кавалераў яе засланіў сабою. 4-я частка. Апошні раз расступіўся лес, і перад вачамі настаўніка раскрылася шырокая круглая палянка, вясёлая, прыветная. Лабановіч уздыхнуў лягчэй, як бы з яго плячэй зваліўся нейкі цяжар, бо дарога траская і караністая, і лес усё ж такі дакучылі яму. Тым прыемней зірнулі стрэхі людскіх будынін і комінных хат, з якіх яшчэ дзе-нідзе курыўся сіняваты дымок. Вёска была досыць вялікая, цягнулася ў адну лінію, і толькі каля цэркаўкі на ўзгорку хаты гуртаваліся гусцей і шырэй. Злева, пры канцы вёскі, стаяў дом валаснога праўлення з 2 высокімі чырвонымі комінамі над пачарнелым дахам. Насупраць, на другі бок вуліцы, выглядала школа з белымі аканіцамі і 2 ці 3 развіслымі вязамі каля яе. Пры дарозе ў вёску, крыху наводшыбе,
маркотна тулілася старенькая драўляная цэркаўка. Цяпер яна стаяла адзінокая, закінутая, забытая, і толькі богабаязны падарожны, праходзячы каля яе, прыпыняўся і хрысціўся, набожна схіліўшы галаву. Па адзін і па другі бок вёскі стаялі ветракі, як страшыдлы, шырока раскінуўшы свае крыллі. Адны з іх былі ў жывым руху, весела падымалі і апускалі крыллі, а другія стаялі моўчкі, нерухліва і мелі такі выгляд, як бы яны крэпка чымсьці здзіўлены і пыталіся: «А чаму ж мы стаім без работы?» Праехаўшы невялічкую грэбельку, калёсы пакаціліся па шырокай вуліцы. Народ расходзіўся з царквы. Старыя палешукі, сустракаючыся, пачціва кланяліся, а чародкі маладых дзяўчат-паляшучак і праворных маладзіц, убраных, як макавыя кветкі ў агародзе, падштурхвалі адна другую, перамігваліся і кідалі смяшлівыя погляды ў бок маладога настаўніка, які першы раз з'явіўся тут. Пад'ехаўшы да школы, Лабановіч выскачыў з драбінак і ўзышоў на ганак. Дзверы былі замкнуты. Лабановіч пастукаў. У глыбі кватэры зараз жа грукнула крэсла, і пачуліся крокі. Дзверы адчыніліся. «Выбачайце, дома настаўнік?» «Вот я, заходзьце, калі ласка». Лабановіч пайшоў за гаспадаром, нязграбна ступаючы занямеўшымі нагамі. «Дазвольце пазнаёміцца, ваш калега і сусед, Лабановіч», назваў сябе госць. «Саханюк, тутэйшы педагог. Будьце ласкавы, знімайце паліто, сядайце». Госць і гаспадар селі каля стала. «Вы новы і ў нашых краях першы раз?» «Новаспечаны, і ў вашых трушчобах маю гонар быць першы раз», сказаў з усмехам Лабановіч. «Ну, як падабаецца вам наша месца?» «Лепшага месца я і не чакаў, ціхае, глухое, нішто не пашкодзіць весці працу», прамовіў Лабановіч. Саханюк звонка засмяяўся. «Ах вы, ідэалісты, ці надоўга хопіць вам гэтага ідэалізму? І тым не меней першы раз бачу чалавека, што так высока ставіць глуш, ды яшчэ такую, як ваша. У вас тут, выбачайце, большая глуш». «Як так?» – здзівіўся Саханюк. «У нас воласць, грамада, бацюшка, пісар, фельчар, ураднік, псаломшчык, і так збоку людзі часцей даведваюцца». «І пэўне з завітанак сюды хтось завітвае», жартліва ў тон гаспадару прамовіў Лабановіч і кінуў на яго бачлівы погляд. Гаспадар крыху замяшаўся, бо і ён таксама меў ласае вока на дачку пана каморніка, адразу сцяміўшы, куды цаляе яго сусед. «А вы хіба былі ў завітанках?» – спытаў Саханюк. «О, не», – прамовіў Лабановіч. «Я лічу, што завітанскай чараўніцы і так вялікі штат кавалераў, і мая там прысутнасць ніколечкі не павялічыць яе вагі. Калі ў вас, калега, такі погляд на рэчы, – сказаў павесялеўшы Саханюк, – скажу вам, не будзеце вы мець вагі ў тутэйшых паненак. А мне ўсё роўна. Урэшце ж, ці не памыляецеся вы тут, калега? Але гэта, між іншым, я хацеў бы прасіць вас, калега, пазнаёміць мяне з вашай грамадою, бо трэба ж, як кажуць, аддаць кесарава кесараві. Калі б вы былі ласкавы пайсці са мною да пісара, таксама і да бацюшкі, а можа яшчэ да каго, калі ўжо гэтага вымагае звычай вашай грамады, то я быў бы вам вельмі падзячан. Гэта было б скарэй і прасцей, бо мне яшчэ ніколі не даводзілася выступаць у ролі візітанта». «А вы чаго ж так спяшаецеся?» «Разумеецца, я з вамі пайду, тым болей, што і мне трэба зайсці да таго, другога. Але адаслалі б вы сваю падводу дамоў, а самі тут паначавалі б». «Не, калега, я яшчэ да работы не прыступаў у школе. Вы, пэўна, ужо многа паспелі, і я не даганю вас за ўсю зіму. Мне хацелася б і павучыцца ў вас саму таму.
бо вы ўжо набілі, як кажуць, руку і маеце практыку. Дзверы з другого пакоіка адчыніліся, і на парозе паказалася ўжо немаладая кабеціна. Гэта была старожка. Яна перш уважліва паглядзела на незнаёмага настаўніка, а потым сказала свайму настаўніку паляшуцкай гаворкай: «Да вас, панычу, там маладыцы прыйшлі. Лист напісаць хочуць». «А сала прынеслі?» «Не відаю, панычыку». «Выбачайце», — сказаў Саханюк да госця, «я пайду адпраўлю гэтых маладзіц». І Саханюк накіраваўся ў кухню. Старожка Матрона, яшчэ раз агледзеўшы госця, таксама пайшла туды. Ясна, хтось даў ёй наказ, як можна лепей разгледзець Лабановіча, каб навесці аб ім сталыя даведкі. І, як відаць, наказ гэты быў дадзены не так здалёку, бо, чакаўшы хвіліны дзве, Матрона матнулася праз вуліцу, маючы кірунак да кватэры пісара. Застаўшыся адзін, Лабановіч акінуў вокам пакоек свайго калегі. Кватэра была намнога лепшая ад яго кватэры. Было відаць, што Саханюк жыў някепска, прасидзеўшы ў гэтай школе гадоў 5. І наогул Саханюк быў чалавек практычнага складу. Нейкім чынам умудрыўся ён за гэтыя 5 год, атрымліваючы 20 рублёў пенсіі на месяц, сабраць капітал у 5-6 сотен і меў сваю гаспадарку. «Жылаваты чалавек ты, браце», — падумаў Лабановіч. «Нават за напісанне ліста не саромеешся браць сала». На століку ляжалі школьныя журналы. Разгледзеўшы іх, Лабановіч прыйшоў да заключэння, што яго калега не так далёка адышоўся з вучнямі, і пераканаўся, што ў асобе Саханюка ён не будзе мець для сябе настаўніка. І тут жа зазначыў, што супольнага між імі вельмі мала і што блізкімі сябрамі яны ніколі не будуць. «Ну, цяпер я вольны, можам ісці», — сказаў, увайшоўшы Саханюк, і падышоў да люстэрка, паглядзеўся, падправіў рыжаватыя вусы, правёў рукой па шчоках, ці добра пабрыты, і прычапіў больш франтавы гальштук. Саханюк быў хлопец сухарлявы, досыць высокага росту, меў даволі прыгожы твар, але малавыразныя, жаўтавата-карыя вочы яго крыху псавалі. Таксама была ў яго яшчэ адна загана. Загана вымаўлення. Ён не мог сказаць чыста «р», а нейк скрадваў яго і казаў «е». «Ты, Матьёна, калі я не п'еду, астаў абед навячаю». Настаўнікі выйшлі. «Куды ж наўперад пойдзем?» «А давайце пачнём па парадку, каб нікому не было крыўдна», — сказаў Лабановіч. Зрабіўшы колькі крокаў, Лабановіч і Саханюк узышлі на ганак валаснога праўлення. «Зойдзем да канцылярыі», — сказаў Лабановіч. «Заадно трэба ўзяць паперы і ўсе вучэбныя прылады». Настаўнікі пераступілі парог і апынуліся на зборнай. Зборная была прасторная, як абора. На процілеглым яе канцы, на ўзвышшы, агароджаным балясамі, стаяў вялізны стол, абіты зялёным сукном, а за сталом на шырокім крэсле засядаў сам пісар. Гэта быў ужо стары чалавек з шырокай барадой, напалавіну сівою. Міна яго была незвычайна важная, пазіраў ён крыху прыжмурыўшыся, як бы ён толькі што занюхаў табакі і збіраўся чхнуць. Нягледзячы на тое, што ў канцылярыі было цёпла, пісар сядзеў у валёнках, бо меў у нагах раматуз. І на твары яго адбіваліся адзнакі хваравітасці і сляды калісь вясёлага жыцця і п'янства, у якім пісар не меў сабе роўных у воласці. З гарэлкай ён ніколі не разлучаўся. У канцылярыі, у шафе, сярод гражданскіх і угаловных дзел стаяла бутэлька з царскімі слязьмі, як называлі тады гарэлку, да якой часта прыкладаўся Пятро Восіпавіч і ў часы сваіх заняткаў у воласці. Праўда, такіх часоў у яго было не так-то многа, і ён прыходзіў сюды ў выпадках рэдкіх і важных. Усю ж работу па воласці вёў яго памочнік, Дубейка, які ўжо лічыўся кандыдатам на пісарскую пасаду. З гэтай прычыны Дубейка нёс сабе высока,
насіў манішку і манкеты і лічыў сябе найпершым кавалерам. Старанна прычэсаныя валасы і частыя зазіранні ў люстэрка сведчылі аб тым, што ў яго сэрцы засела завітанская паненка. 5-я частка. «Дазвольце пазнаёміць», — сказаў Саханюк, падводзячы калегу да пісара. «Цельшынскі настаўнік». «А, — прамовіў пісар, акінуўшы Лабановіча прыжмуранымі вачамі, і падаў яму руку. «Прасвяшчаць, значыць, прыехалі?» — спытаў пісар, каб хоць што-небудзь сказаць, і яшчэ раз азірнуў Лабановіча. «Ну-ну, справа патрэбная», — важна заўважыў ён, пасля чаго перастаў цікавіцца Лабановічам, як чалавек практычны, які з першага погляду адгадаў, што для пісарскага дому карысць ад новага настаўніка невялікая. Затое ж Дубейка выказаў многа ўвагі і адзнак шляхетнага тону, знаёмячыся з Лабановічам. «О, — сказаў ён, — нашага палку прыбывае. І вельмі прыемна, калі круг інтэлігенцыі павялічваецца». Але разам з гэтым Дубейка запытаўся: «А гэта ўжываеце?» Адначасна з запытаннем ён ускінуў галаву і пстрыкнуў пальцамі па сківіцы. Лабановіч здзіўлена глянуў на Дубейку. Гэта запытанне для яго зусім было нечаканае, і ён не ведаў, што адказаць. «Ну, разумеецца, не так, чтоб з ног скідацца», — паправіўся памочнік. «А ў кампаніі, пасля таго, як полечку згуляеш або стукалку, прапусціць шарачку, другую. Гуляеце ў карцішкі?» «Не, не гуляю». Дубейка ў сваю чаргу здзівіўся, і ўвесь выраз яго твару як бы казаў: «Які ж ты пасля гэтага інтэлігент?» «Ну нічога, — заспакоіў Дубейка, — пажывяце, навучыцеся. Толькі часцей да нас наведвайцеся, бо ў вас там глуш, чалавека не ўбачыш, і апрача падлоўчага і зайсці там няма да каго». Гэта не бяда, — адказаў Лабановіч. «Людзі ўсюды ёсць. Чым мне людзі тыя ж самыя палешукі? Хіба да іх нельга зайсці? Я лічу, што сярод іх можна вельмі прыемна пабавіць вольную часіну і там напаткаць не толькі цікавае, але і разумнае, чаго ніколі не знойдзеш ні за чаркаю, ні за пулькаю». «Не разумею вас, — адказаў Дубейка. — Што цікавае можна знайсці сярод палешукоў? Калі можна там напаткаць што-небудзь цікавае, дык хіба толькі маладзіцу-салдатку». Пры гэтым Дубейка выразна зірнуў на Саханюка і засмяяўся. «Калега — манах. Ён любіць глуш і адзіноцтва і хоча жыць пустэльнікам». «Ведаем мы гэтых пустэльнікаў», — зноў падбергнуў Дубейка. «У ціхай вадзе чэрці водзяцца». Першыя ўражанні знаёмства не спадабаліся маладому настаўніку, і ён, папрасіўшы выдаць пасылкі з кнігамі і сшыткамі для яго школы, развітаўся з новымі знаёмымі. Выйшаўшы са зборнай, Лабановіч накіраваўся да дзвярэй, каб падацца на вуліцу, але Саханюк затрымаў яго. «Не, калега, трэба пазнаёміцца з пісаранкамі, бо калі не зойдзеце да іх, то гэта будзе такая крыўда, якая вам ніколі не даруецца ні ў гэтым жыцці, ні на тым свеце». Саханюк узяў пад руку Лабановіча і павёў яго ў кватэру пісара. Прасторная і светлая зала была ўбрана чыстенька і акуратна на мяшчанскі лад. Сталы і столікі былі засланы чыстымі настольнікамі і настольнічкамі. Крэслы стаялі ў парадку, на сценах віселі розныя малюнкі ў прыгожых асадках. Па кутках залы стаялі круглыя столікі пад белым кружавам. На століках ляжалі альбомы для фатаграфій. На вокнах вазоны розных гатункаў. Адным словам, на ўсім быў відзен адбітак дзявочага прызору і акуратнасці. Маня, старэйшая дачка пісара, ужо не маладая дзяўчына, гадоў за 25, па ўсім было відаць, падгатавалася спаткаць настаўнікаў. Яна надала свайму твару тую міну, той выраз, якія люстэрка падказала ёй як самыя лепшыя, што найбольш ішлі да яе,
нявінна сядзела за сталом, нібы нічога не ведаючы, і разглядала ніву. Яна была чорная, як цыганка, даволі прыгожая з твару, але разам з гэтым было на ім і нешта такое, што рабіла яго сярдзітым, злым. Напэўна, доўгае чаканне свайго суджанага, якое дзесь затрымалі чэрці, мела свой уплыў. Саханюк галантна падвёў свайго калегу да пісаранкі. Лабановіч, цельшынскі педагог. І вельмі прыемна, сказала Марыя Пятроўна. Сядайце, калі ласка. Лабановічу здалося, што яна чымся ўгневана. Ці не Саханюком, які шукае свайго шчасця не тут, блізка, а дзесь за 7 вёрст, што яна з ім крыху неласкавая, падумаў Лабановіч. «Ну, як вам падабаецца наша месца?» – спытала пісаранка. «А нічога, месца вельмі добрае, і мне наогул падабаецца Палессе. А вось вашаму калегу яно падабаецца мала». «Не скажыце», – адказаў Саханюк, «каб гэта была праўда, то 5 год я не высидзеў бы тут». «Калісь падабалася», – сказала Маня і ледзь уздыхнула. Увайшла сярэдняя дачка, Саша, зусім не падобная да сястры. Яна была шчаслівейшая ад яе, бо мела жаніха у асобе тутэйшага ўрадніка. Зараз жа за ёю увайшла і трэцяя сястра, Ніна. Самая малодшая, Вольга, вучылася ў горадзе, і яе цяпер не было дома. Лабановіч чуўся не па сабе ў кампаніі дзяўчат і не трапляў падтрымаць з імі гутаркі. Ён толькі адказваў на іх пытанні, адказваў сур'ёзна, што не падабаецца паненкам такога стану, якія звыклі, каб іх забаўлялі, жартавалі з імі і малолі гарох і кашу, абы было смешна. «А вы спяваеце?» – спытала яго Саша. «Не, спяваю няважна», – адказаў Лабановіч, і ў вачах яго бліснуў ледзь прыкметны смех. За практычную лекцыю па спевах у семінарыі наш Костка ледзьве 3 з мінусам паставіў. «Якая костка?» – здзівілася старшая пісаранка. «Выбачайце, не якая костка, а які костка?» – паправіў яе Лабановіч. «Гэта ў нас быў такі настаўнік у семінарыі, які выкладаў спевы і меў прозвішча Костка». «Не», – сказала Саша, – «я не пра такія спевы пытаюся. Вы маглі даць няўдалую лекцыю, але гэта не можа пашкодзіць вам самім праспяваць. Ну, напрыклад, раманс». «Крый мяне, Божа!» – засмяяўся Лабановіч. «Каб я яшчэ рамансы спяваў, і сам не спяваю, і не люблю, калі хто іх спявае. Іншая справа паслухаць добры хор». Такім адказам Лабановіч прыпыніў усякія запытанні ў гэтым кірунку. Змоўклі паненкі, маўчаў і ён. Размова павялася між паненкамі і Саханюком аб справах другога зместу, аб іх знаёмых, адным словам, пачалося пераліванне з пустога ў парожняе. Некаторы час Лабановіч слухаў, а потым падняўся, папрасіў прабачэння і стаў развітвацца. Яго не затрымлівалі, хоць з далікатнасці папрасілі заходзіць. «Дудкі», – казаў сам сабе Лабановіч, выходзячы ад паненак. «Не скора я тут буду». Разам з ім выйшаў і Саханюк. «Ну, як вам, калега, спадабаліся паненкі?» «Ну што ж, дзяўчаты як дзяўчаты, а вось што я не спадабаўся ім, дык гэта ясна. Чаму вы так думаеце?» «Тут і думаць няма чаго. Перш-наперш не сказаў кампліментаў і не ўмею казаць іх. Можа б, і прыдумаў, але не асмельваюся вымавіць. Далей не пахваліў нічога з іх работы, не заспяваў раманса і наогул нічога не патрапіў сказаць у тон». І ён не памыляўся. Як толькі настаўнікі сышлі з ганка, першая Саша сказала: «Ну і мяшок! Як для цельшына, дык лепшага і не падбярэш». Зусім не адчэсаны. Так і відаць, семінарыст, гатовы кашлянуць і зацягнуць. «Благослови, душе моя Господа!» – аклікнулася Маня. Настаўнікі тым часам ішлі да бацюшкі.
Дарогою Саханюк паказваў, дзе хто жыве і чым хто выдатен. Вось у гэтым дворыку жыве фельчар Гарошка, удавец, сышоўся з адною паляшучкаю і сам апаляшучыўся. Сын яго, Максім, вучыўся ва ўсіх школах Пінска, але ні аднае не скончыў, а з апошняе з духоўнага вучылішча проста ўцёк. Цяпер ён сядзіць на бацькавай шыі. Уцёк жа ён з тае прычыны, што ў гэтых школах не вучаць нічому такому, што адпавядала б яго шырокай натуры, якая знайшла здавальненне ў гарэлцы, картах і іншых забаўках вясковага лабатраса. Цяпер ён бярэ курс на дзяка або на памочніка валаснога пісара, але пакуль што з гэтага толькі добрыя намеры. Бацюшка яшчэ малады, крыху хваравіты, нікуды не ходзіць, але любіць, калі да яго заходзяць. Матушка была раней настаўніцай, кабета вясёлая і добрая, вельмі любіць пагуляць у стукалку. Вось гэты дом з садам, першы ад царквы, і ёсць пасада бацюшкі. Так непрыкметна настаўнікі дайшлі да веснічак бацюшкавага двара. 6-я частка. «Милости просим», прамовіў айцец Кірыл і борздымі крокамі патрусіў да дзвярэй насустрач гасцям і стаў памагаць ім раздзявацца. Сам першы паздароўкаўся з Лабановічам, папрасіў настаўнікаў садзіцца, сам падстаўляў ім крэслы і наогул выказаў вельмі многа прыветнасці і ўвагі, нават радасці і дабраты. Айцец Кірыл быў чалавек яшчэ малады, нізенькі, шчупленькі, худзенькі, з рэдзенькую цёмную бародку і жывымі, крыху неспакойнымі, цёмна-шэрымі вачамі. Адбітак нейкай мукі адзначаўся на яго худым твары. Гаварыў айцец Кірыл громка і борзда, часта смяяўся ад душы, але радасці, гэтай галоўнай уласцівасці здаровага смеху, не чулася. І варта было хоць на хвіліну яму сціхнуць, каб зараз жа цень смутку лёг на яго твар. «Даўно ж вы прыехалі ў Цельшына?» – запытаў Лабановіча айцец Кірыл. «А ўжо скора тыдзень будзе, айцец Кірыл». «Што, не думалі, пэўна, папасці ў такую глуш?» – зноў запытаў айцец Кірыл і громка засмяяўся. «А вы ведаеце, айцец Кірыл, — сказаў Саханюк, — калега знаходзіць, што ў нас тут большая глуш, чым Цельшына». «І праўду кажа, чыстую праўду, — пераконана прамовіў айцец Кірыл. Тут у нас такая яма, такая, выбачайце, памыйніца, што другой такой на свеце няма». «Калі я казаў, што ў вас, калега, большая глуш, то меў на ўвазе, што вы жывяце далей ад чыгункі. Якая б не была сама па сабе глуш, але калі ты чуеш гудок паравоза, шум вагонных колаў і бачыш гэтыя роўныя або прыгожа закругленыя палоскі жалеза на шпалах, то не так тужліва адчуваеш адарванасць ад людзей і культуры, бо чыгунка з'яўляецца як бы жывым вобразам непарванай сувязі з людзьмі. Калі ж вы думаеце пачынаць работу ў школе? А вось я і хачу прасіць вас, айцец Кірыл, прыехаць на гэтых днях у маю школу на малебен. Так бы з аўторка і пачаў». «Не спяшайцеся», — махнуў рукой айцец Кірыл. «Вы думаеце, яны, гэта быдлё, зразумеюць, што вы для іх будзеце старацца, вучыць іх? Вы не ведаеце мужика. Зрабі яму добро, ён адплаціць табе самай чорнай непадзячнасцю. Мужик, гультай, злодзей, п'яніца. Толькі глядзіць, як абадраць цябе, ашукаць. Ніякай веры няма яму. Ён гатоў цябе ўтапіць, прадаць за чарку гарэлкі. Іх трэба ўзяць, во!» Айцец Кірыл згарнуў кулакі і патрос імі, паказваючы, як трэба трымаць мужика. Лабановіч ніяк не спадзяваўся, каб айцец Кірыл мог да такой меры не любіць мужика. І наогул, каб у такім маленькім папку магло змяшчацца столькі нянавісці.
Вы попробуйте купить у мужика кусок хлеба ці шклянку молока. Што, ён прадасць вам? Ніколі. Гандляру прадасць вам ні за якія грошы. Лабановіч нецярпліва чакаў, калі скончыць выліваць сваю злосць отец Кірыл, каб заступіцца за мужика. Лабановіч быў пакрыўджан, як мужыцкі сын. Ці даўно яму самому, калі вучыўся ён у семінарыі, крычалі мешчанчукі: «Лямец, лямец, на якой бярозе ты лапці павесіў?» «Розгамі яго трэба сечь», скончыў отец Кірыл і гневна бліснуў вачамі. «Я не магу згадзіцца з тым, што сказалі вы, отец Кірыл. Нават і тады, калі гэта ўсё было праўда», пачаў Лабановіч, «і тады нельга судзіць так мужика. Вы кажаце, мужик скорей прадаць гандляру, чым пану, бо пад паняцце пану мужика часта падыходзіць кожны, хто носіць цэшку або чорнае паліто. Гандляра ён ведае, з гандляром ён жыве, часам і лае яго, і ў морду яму плюе. На мужика прывыклі пазіраць, як на пчалу або на нейкую машыну, якая павінна ўсё вырабляць, усім даваць, і яшчэ пры гэтым казаць і кланяцца: «Дзякуй, што бераце». І ўсе так ці іначай бяруць ад мужика, бяруць сілаю, бяруць хітрыкамі, бяруць ашуканствам. А мужику многа далі? Паважаюць мужика? Хто вінават, што мужик не ачэсаны, што мужик цёмны і жыве па-свінску? У Святым Пісанні напісана: «Якою мерою мерыце вы, такую адмерыцца і вам». Айцец Кірыл слухаў, апусціўшы вочы, і стукаў пальцамі па стале. «Вы яшчэ мала ведаеце мужика», спакойна адказаў айцец Кірыл. «Што б вы мне не казалі, я буду цвярдзіць сваё. Мала білі мужика». «Вы зусім не тое гаворыце, што думаеце. Проста вы за нешта ўгневаліся на мужика», сказаў Лабановіч, смеючыся. Саханюк маўчаў. «А вы ведаеце, прамовіў урэшце ён, нашых тутэйшых сялян ніхто нідзе начаваць не пускае». «Хто не пускае?» «Другія мужики». «Ды што ж? Не спрачаюся. Ваши мужики могуць быць і дрэннымі, але з гэтага не следуе, што і ўсе мужики нікуды не годныя. Тая ж самая паншчына, аб якой шкадуе отец Кірыл, псавала іх, бо, як пацвярджаюць факты, былі такія паны, што гналі сваіх мужикоў і падбівалі іх на кражу ў сваіх суседзяў паноў». На гэтым месцы гутаркі ўвайшла матушка. На яе твары была прыветная усмешка. Паздароўкалася, села і, звярнуўшыся да Лабановіча, запытала: «Былі ў пісара? Ну, як вы знаходзіце пісаранак?» «Прызнацца, я не разгледзеў іх, бо мы вельмі мала былі там». «А праўда, Саша хорошенькая?» Айцец Кірыл паморшыўся і махнуў рукою. Лабановіч адказаў: «Нічога сабе, дзяўчына». «Вось бачыце, шкада толькі, што вы ад нас далёка, а то б зачасцілі за Алеськаю». «А хіба тут няма каму гэтай справай заняцца? Вось мой калега, напрыклад». Саханюк і бацюшка засмяяліся. «Не, я ўжо зусім страціў там ласку, дзякаваць Богу». Айцец Кірыл засмяяўся яшчэ грамчэй. «Наш настаўнік кажа, не на таго прастяка напалі», сказаў ён. «Апрача таго, я чуў, што ў яе жаніх ужо ёсць». «Ці мала на свеце дурняў», зноў дадаў айцец Кірыл. Матушка вяла сваё. «Ну, то што? Хіба жаніхам свіней не падкладаюць?» Гэта было б не па-хрысціянску, затое ж па-кавалерску. «З паліцыяй мець справы небяспечна», зазначыў айцец Кірыл. «Глуш там у вас, вучителька. Усе вы, панове, у глушы жывяце, а глушы баіцеся. І ў глушы людзі жывуць. Мне, матушка, нават падабаецца такая глуш».
Правда, у пана Падлоўчага дочкі падрастаюць. Гнула матушка сваю лінію. І кажуць, старэйшая вельмі прыгожая, ужо зусім паненкою выглядае. Не ведаю, не быў у іх. Што ж гэта вы так мала паненкамі цікавіцеся? О, хітруеце вы, вучителька. Ёсць тут цікавіцца чым, зноў буркнуў айцец Кірыл. Матушка устала, узяла папяросы, сама закурыла і гасцей патрактавала. Айцец Кірыл не курыў, але набіваць папяросы любіў і цяпер узяўся за гэту работу. У пакой увайшла служанка, паляшучка, крэпкая чырванашокая дзяўчына. Да вас, бацюшка, а па нас каваль прыйшоў, просіць хворую прычасціць. Хто ў яго хворы? Жонка. Скажы, зараз іду, сказаў айцец Кірыл. Я скоро вярнуся, тут блізка. А вы, калі ласка, пачакайце мяне, звярнуўся ён да гасцей. Айцец Кірыл надзеў цёплую расу, узяў крыж і ўсе патрэбныя рэчы і выйшаў. Эх, папоўская служба, уздыхнула матушка. Нават адпачыць няма калі. А ён слабы, хворы, ногі чуць цягае. Народ у нас, вучителька, грубы, дзікі. Вось вашы, вучителька, слово вучителька матушка выводзіла ласкальна ад вучитель. Цельшынцы зусім іншыя людзі, а нашых вам ніхто не пахваліць. Вы ведаеце такое здарэнне? Айцец Кірыл гэта ўжо гады 2 таму назад быў на сенакосе. Распусціў сена, сушыць. А едзе адзін наш, ёсць тут такі грубіян, проста па бацюшкавым сене. Айцец Кірыл і кажа, падышоўшы: ці табе, кажа, дарогі няма, ці не можаш аб'ехаць, што ты па сене з канём топчашся? А той, нічога не гаворачы, схапіў бацьку за валасы і давайце рабіць. Прыходзіць мой бацюшка. Як глянула ж на яго, аж у яго каўтоўнікі павырываны. Так і лезуць. Матушка павядала гэта проста, нават з нейкім гумарам. Народ наш, трэба сказаць праўду, грубы, дзікі. Аднаго толькі ўрадніка і баяцца, аднаго яго паважаюць. А хто ўжо лепш можа дагадзіць ім, як не айцец Кірыл? Зноў казала матушка. І зямлю ім аддаў, і сенакос, і лякарсы дае, і добрым словам памагае, ніколі ні ў чым ім не адмаўляе. Праз паўгадзіны вярнуўся айцец Кірыл, утомлены і хмурны. Ну, як жа іх, гадаў, не лаяць, у гневе прамовіў айцец Кірыл. Чорт ведае чым кормяць хворую і гаворыш ім, прыказваеш, не, сваё робяць. А гразь! Свінні! Крыху супакоіўшыся, айцец Кірыл сказаў да матушкі ціха: зашлі ты ёй цераз паразку чаго. А ўсё-такі, айцец Кірыл, вы многа лепшы за тых, хто пра народ гаворыць высокія словы. Айцец Кірыл махнуў рукою. Вось што, другі, будзем абедаць. Падпісвайцеся на канал. Дзякуй за ўвагу.